улице гулять. Яна, ты со мной? Не-не-не, мне сегодня зорки не нравятся. Кто? Зорки? Какие зорки? Я ж кажу, світло на вулиці. І ніяких зорок на небі не видать. І не треба. Я читаю астрологічний прогноз для лісок. І тут якраз говориться, що сьогодні мені лепш бавить час дома. А для медведя есть прогноз? Зараз погляджу. О, есть. Слухай. Медведям сьогодні лепш зусім не виходить з дому. Може здариться щось вельми страшне. Что? Ну тут так написано, але на твоєму місці, Топочка, я б не ризикувала. Ой, я уже и сам боюсь. А раптом там страшенная почвара сховалася. Ой! А може баба Яга? Чи бандити? Або змія? Ой! А може ветер подхватит змеи и понесет в пустыню? Я страшный ветер, я понесу тебя в пустыню. Топа, привітання. Шановна феєчка, як ви нас наполохали? Ой. Мої дороженькі, а чому ви наполохалися? Вы подошли так тихо. Ми вас не бачили. Прабачце, ми сапраўды баімся таго, чаго не бачым. І наше ўяўленне ператварае нават звычайную з'яву ў страх. А хочаце, я навучу вас, як зачараваць страх і ператварыць яго ў смех. Тады раскажыце, калі ласка, чаго вы больш за ўсё баіцеся? А вы не будете смеяться? Не. Я боюсь бабу Ягу. Яна такая страшная. У ступе летить, з рота зуб вострый торчить. Ой-ой-ой. Яночка, а давай уявім нашу бабу Ягу. Вось, гэта яна. Ой-ой-ой-ой. А цяпер уяві, што ў яе дзень нараджэння. Глядзі, якая яна прыгожая, мілая. Ой, правда. Гэта не баба Яга, а бабуся Ягуся. Яна зусім не страшная, такой я не боюся. Вось і уяўляй цяпер такую бабулю Ягулю, і не варта баяцца. Ага. А я заблукать и сгубиться вельми боюсь. Ну, давай разбярэмся. Топачка, ты ж гуляеш побач з домам, далёка не адыходзіш, усё тут ведаеш, так? Так, а раптом... Добра. Уяві, што ты апынуўся далёка і не ведаеш, як патрапіць дадому. Што ты будзеш рабіць? Я Ну? буду бояться и плакать. Ой, я ведаю. Так. Треба спитати дорогу. А у кого? Ну, найлепш, канешне, у міліцыянера. Напрыклад. Здравия жадаю, Топа. Чым табе дапамагчы? Ну, чым. А калі міліцыянера побач няма? Ну, тады ў дарослага чалавека, напрыклад, жанчыны, якая гуляе з дзецьмі. Толькі абавязкова трэба ведаць свой хатні адрас. Вось ты, Топачка, ведаеш? Ну, конечно. Город Минск, Так. вулица Макаёнка, 9, Колыханка. Малайчына. Але раптом я яго забуду. Тады я напишу паперку і пакладу табе ў заплечнік. Ты яе пакажаш, і цябе адвядуць дамоў. Правда? Правда, Топочка. Феечка, а чаго боїтеся ви? Я баюся страшных сноў. Але ж ви фея снов. Так, адкрыю вам сакрэт, феі таксама нечага баяцца. А что вы робите, каб зачаровать свой страх? Ой, я уяўляю самыя прыемныя рэчы перад тым, як заснуць. Тортики, цукерочки, Пригожие сукеночки. новые
цікавыя машыны. Цудоўныя кветкі. Так, а яшчэ цёплыя усмешкі сяброў і родных, як сонейка купаецца ў летнім возеры і... Цікавыя мультики. А фантазіі мроі гэта таксама мультфільмы, якія мы можам глядзець з заплюшчанымі вачыма ў любы час. Як цікава. Шановная фея, а сапраўдны мультфільм мы сёння глядзець будзем? Канешне, мае даражэнькія, зараз жа. А ведаеш, Яна, я зразумеў, Што? што не трэба баяцца нейкіх невядомых страшыдлаў. Так, можна уявіць, што ў іх дзень нараджэння, і яны вясёлыя і смешныя. А яшчэ можна звярнуцца па дапамогу да дарослых. А са страху яшчэ можна пасмяяцца, бо ён можа аказацца прыдуманым, несапраўдным, як гэтая маска. Ой, як добра нікога не баяцца. Пойдзем на вуліцу, Яна. Ты што? Ужо позна. Так, сябры мае, вы ў мяне, канешне, ўжо смелыя, нічога не баіцеся, але зараз час класціся спаць. Ужо бяжым. Зубкі чысціць, бацькоў цалаваць і ў ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня